Лукашенко мяркуе, што ў Беларусі ёсць лішнія медустановы. 40-е ўгодкі аварыі на ЧАЭС, паляванне КДБшнікаў на ўдзельнікаў мемарыяльных шэсцяў і страляніна на імпрэзе Трампа. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў нядзелі 26 красавіка на Белсаце. Пачынаем. Лукашенко падчас візіту на Палесе даручыў Міністэрству аховы здароўя праверыць мэтазгоднасць наяўнасці шэрагу медустановаў у рэгіёнах. Заява прагучала падчас наведвання абноўленай Петрыкаўскай цэнтральнай раённай больніцы. Дзяржаўныя медыі назвалі гэта клопатам пра людзей. Але галоўны пасыл Лукашэнкі быў не пра развіццё, а пра магчымае скарачэнне медычных установаў. Надо разобраться, чтобы мы не тратили лишние деньги, а сконцентрировали их у него. И то, что нам не надо, то не надо. Я не за то, чтобы позакрывать там ФАПы, больницы участковые и так далее. Но надо посмотреть, где надо. Я для себя делаю вывод, нету министра здравоохранения, он в этом разбирается. Надо поручить ему, чтобы он еще раз прошелся по стране и посмотрел, где нам что надо, где не надо. Ну, бюджетные деньги, никто же их не считает. 4-гадовая дзяўчынка выйшла з кватэры ў жылым доме ў горадні пасля таго, як сужытнік ейнай маці не замкнуў дзверы, выправіўшыся раніцай на працу. Жанчына, усяго яе 3 дзяцей, знікнення аднаго з іх не заўважыла, бо спала. Пазней, паводле ейных словаў, яна нейкі час шукала дачку, а потым пастанавіла проста чакаць дома. Пры гэтым у міліцыю жанчына не звярталася. У выніку дзяўчынку, якая гуляла без суправаджэння дарослых, а 9-й раніцы заўважылі на вуліцы Мінакі. Яны выклікалі міліцыю. Патлумачыць, дзе менавіта жыве, дзяўчынка не здолела. У выніку міліцыянты ўсё ж вызначылі асобу дзіцяці і наведаліся да ейнай маці. Тая не змагла ўцямна патлумачыць свае дзеянні. Міліцыянты абяцаюць даць прававую ацэнку. Скажите, пожалуйста, вот ваша девочка пропала. Почему вы не обратились в милицию с целью установления... Я думала, она придет домой. Скончыў жыццё самагубствам хлопец, які летась зрабіў татуяванне нявесце, пасля чаго дзяўчына памерла ад сепсісу. Тату зрабілася ўваходную брамай для інфекцыі. Незважаючы на тое, што хлопец меў 6 гадоў досведу ў татуяванні і тое, што тату было па ўсіх правілах апрацавана антысептыкам і заматана плёнкаю, праз 2 дні дзяўчыне стала дрэнна, паднялася тэмпература. Яе тэрмінова даставілі ў шпіталь, але ўратаваць не здолелі. Дзеянні жаніха кваліфікавалі як прычыненне смерці праз неасцярожнасць. Цяпер крымінальную справу спынілі ў звязку са смерцю хлопца. Калі менавіта маладзён звёў рахункі з жыццём, невядома. Пра ягоную смерць стала вядома толькі цяпер. Беларусь даражэйшая за Турцыю. Прынамсі, гэтак аказалася для турыстаў з Расіі. Як піша myfin.by, на Беларусь прыпадае 14% усіх рэзерваванняў гатэляў расейцаў за мяжою на травеньскія святы. Сярэдняя цана ночы ў нашай краіне складае для іх каля $170. Гэта вышэй, чым у Турцыі, дзе за начлег расейцы плоцяць у сярэднім $165,5. Пасля пачатку паўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну плынь турыстаў з РФ у краіны Еўразвязу значна знізілася. На дадатак у самой Расіі адпачываць цяпер можа быць некарысна для здароўя, ды і проста небяспечна. Адным з кірункаў, куды цяпер выязджаюць на святы турысты з усходу, сталася Беларусь. На мерапрыемстве з удзелам прэзідэнта ЗША Дональда Трампа ў Вашынгтоне адбылася страляніна. Падчас традыцыйнага прыёму асацыяцыі карэспандэнтаў пры Белым доме нападнік атакаваў пост сакрэтнай службы і стрэліў у аднаго з агентаў з драбавіка. Той застаўся жывы толькі дзякуючы бронекамізэльцы. Прысутных на падзеі, у тым ліку першых асобаў дзяржавы, самога Дональда Трампа з жонкаю Меланіяй, віцэ-прэзідэнта Джей Ді Венса і міністра вайны Піта Гексета эвакуявалі. Стралка затрымалі. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, ім аказаўся 30-гадовы жыхар Каліфорніі. Пры сабе, акрамя драбавіка, ён меў пісталет і нажы. Матывы нападу пакуль застаюцца невядомымі. Сам Трамп на брыфінгу пасля інцыдэнту назваў нападніка, цытата, «вельмі хворым чалавекам», які найбольш верагодна дзеяў сам. Гэта было вельмі нечакана, але неймаверна добрая праца і падтрыманне сакрэтнай службы і праваахоўных органаў. Гэта была падзея, прысвечаная свабодзе слова, якая павінна была сабраць і зблізіць сябраў абедзвюх партыяў з прадстаўнікамі прэсы, і ў пэўным сэнсе так яно і адбылося. Я ўбачыў поўную залю людзей, якія былі цалкам аб'яднаныя. Гэта было ў пэўным сэнсе вельмі прыгожа.
І вяртаемся да беларускіх падзеяў. У Менску кіроўца легкавіка з невядомай прычыны пратараніў грузавы аўтамабіль дарожных службаў, што стаяў. Здарэнне адбылося напярэдадні ўвечары на Даўгінаўскім тракце. Тэхніка дарожнікаў, цяжкавік МАЗ з прычэпам, мела ўсе патрэбныя абазначэнні. 44-гадовага кіроўцу «Фольксвагена» забралі медыкі, а работнікі ДАІ цяпер высвятляюць абставіны і прычыны аварыі. Яшчэ адное ДТЗ ў сталіцы, гэтым разам з удзелам матацыкла, адбылося на праспекце Незалежнасці. 33-гадовы матацыкліст на Харлі Дэвісон не трымаў бяспечнай дыстанцыі і на светлафоры проста урэзаўся ў легкавік Ауді. У выніку сутыкнення пацярпеў і сам матацыкліст, і ягоная 30-гадовая пасажырка. Іх даставілі ў шпіталь для абследавання. Пра дадатковую увагу да здарэнняў з удзелам матацыклістаў заявілі і ў МУЗ. Напярэдадні кіраўнік ведомства Іван Кубракоў адзначыў рост колькасці матацыклаў у краіне і звязаных з імі здарэнняў. Толькі летась у такіх ДТЗ загінулі 45 асобаў. Кубракоў анансаваў большее выкарыстанне мототранспарту і ў ДАІ рэспублікі. Модели мотоциклов нам нужны разные. Для эскортирования, для патрулирования, для областных, районных центров. Они везде разные. Мототранспорт – это не только быстрое передвижение, но это еще возможность оказать помощь людям, попавшим в трудную ситуацию. Там, где не проедет патрульная машина, можно передвигаться на мотоцикле. На полях фермерской гаспадаркі «Знаходка Палеся» у аграгарадку Тышкавічы Іванаўскага району праходзіць фестываль «Кветкі жыцця. Сімфонія вясны і прыгажосці». Дэфіле проста ў полі тюльпанаў зладзіла Нацыянальная школа прыгажосці. Медицинская сестра и звезда эфира, космонавт и педагог, чемпионка мира. Все девушки красавицы. Хакейная менская «Дынамо» на сустрэчы з заўзятарамі закрыла сезон. Падчас падзеі гульцы раздавалі аўтографы ды давалі невялікі інтэрв'ю Кацярыне Антонавай, жонцы кіраўніка Федэрацыі хакею Александра Богдановича. Легіянера зуброў Вадзіма Шыпачова прызналі найлепшым гульцом «Дынамо». Антонова попросила 39-гадовага расейца паўтарыць слоў злучэння па-беларуску. Той на Менскай-арэне, поўнай дзяцей і падлеткаў, надумаў пакпіць з беларускай мовы. Очень хотим, чтобы ты произнес это звание на белорусском языке. Давай повторяй за мной. Лепший гулец. Лепшы? Гулец. Ху... Нет, не то. 40 гадоў катастрофе на Чарнобыльскай АЭС. У выніку няўдалага эксперыменту і праектных хібаў рэактару РБМ К-1000 адбыўся выбух на 4-м энергаблоку станцыі. Савецкія ўлады на пачатку хавалі факт выбуху, пазней зменшвалі жахлівыя наступствы аварыі. Радыёнукліды з разбуранага рэактара разляцеліся па ўсёй Еўропе, аднак большасць асела на тэрыторыі Беларусі. Дзесяткі тысячаў кіламетраў зямлі зрабіліся непрыдатнымі для жыцця, а сельскагаспадарчая прадукцыя, ягады, грыбы, мяса лесной жавёлы з гэтых земляў на многія гады сталіся небяспечнымі для здароўя. Наступствы гэтай катастрофы беларусы адчуваюць і дагэтуль. Спецслужбы шукаюць тых, хто гатовы зняць чарнобыльскі шлях у Вільні, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Невядомыя называюцца журналістамі і гатовыя заплаціць 100 еўраў за кадры на тэлефон з тварамі удзельнікаў акцый. Нагадаю, акцыі, прымеркаваныя да гадавіных катастрофы на Чарнобыльскай АЭС, пройдуць у розных гарадах свету. 40-й гадавіне аварыі на Чарнобыльскай АЭС будзе прысвечана і сённяшняе спецыяльнае выданне нядзельнай студыі «Белсат». Якія наступствы прынесла найбуйнейшая тэхнагенная катастрофа 20-го стагоддзя і ці зробленыя высновы, паразважаюць Віталь Бабін і госці эфіру. Як заўсёды, о 19-й паводле Менску. Я ж на гэтым з вами развітваюся, заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, а таксама ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.